Я вучень 6 класа сярэдняй школы нумар 35 горада Магілёва, Салавёў Богдан. Верш Владимира Дубоўкі «Верас». Ты ляжыш у мяне на далоні, найдабрэйшая з кветак. Я пытаўся, пытаю сягоння, чым ты вабіш нас гэтак? Ледзь прыкметную для нашага вока, быццам зернятка маку. Ад зямлі не расцеш ты высока, і заўважыць не ўсякі. А калі рассецеш на ўзлеску, закрасуеш у пушчы, хвараством ты тады апранешся, сапраўды неўміручым. Найдабрэйшыя кветкі ствараюць твае, Верас, любімы, пікнату, што гарыць не згарае у цудоўных калімах. Як пабачу цябе, так і спомню пералескі, палеткі, дзе калісьці узяў на далонь я упершыню твои кветки.